нас есть багатая культура спажывання існуе шмат напояў которые пілі наш прод але на жаль з прыходам рассеі расійскага свету русского мира гэтыя традыцыі пачалі забівацца рознымі гарэлкамі пачалі забівацца бе, без культуры беларускі народ пачаў просто спевацца расейскі цары яшчэ вилламі на канюшнях галноў прабачць кідалі да, варочалі то у нас ужо друкаваліся кнігі франзы хрына у тым ліку вільна іх друкава два нацыя не делается Этоцес пошукаблазня тем беларускі на працягваем шукаць прамаўляць намацваць беларускую нацыянальную ідэю сім прывітанем в эфіры чарговы выпуск праграмы іэx праграмы падчас якой мы працягваем шукаць прамаўляць намацваць беларускую нацыянальную ідэю як звычайна з вами з міцернукашук а, а сённяшняй нашай выязной чарговы раз мы ў вільні вось наша выязная праграма і наш гость зараз буду пералічваць і спрабаваць не забыцца і не заблытацца гісторык архівіст былы супрацоўнік Беларусь калія былы актывіст страйкагава руху і дзейны вядоўца youtube блогер канала Слігорскі крафтавічок глеб сандрраслеб Ну ты для мянеось хотела щоб б з таб тобой, Менавіта пра нацыянальную ідэю паразважаць з некалькіх такіх аспектаў па-першае безумоўна праз страйкавы рух праз працоўных праз усё вот гэта бачанне по-другое безумоўна як с крафтавіком як з чалавекам які займаецца вырабніцтвам нейкіх таких смачных пітных рэчываў і нават не ведаю з чаго пачаць давай все ж таки с Можа быть, спітных рэчываў пачнем. Таму что я так разумею, ты спрабуеш не просто прыгатаваць, зварыць, настаять нейкія смачнасці, але і знайсці нейкія рецептты старадаўнія беларускія, Прада, не? Ну скажем так, я не губляюся нейкай старажытнасці, нейкай, гісторыі нашых традыцый, але разам з тым такі пост постмадэр новы чалавек, который можа быць, натхніўшыся гэтымі традыцыямі, шукае, штоціно стварае новыя традыцыі. Так, так я б скажу. Ну у прынцыпе, як у нас кажуць, нават у нацыябудаўніцтве мы зараз у часы ад мадэрна перайшлі ў постмадэрн, Так і тут і ў э, варэнні нейкіх прысмакаў таксама ад мадэрнаў постмадэрн погляд у будучыню тым не менш усё ж такі наколькі як гісторык тады у такім выпадку скажы мне але праз прызму э, пітных традыцый у беларусаў э, традыцыі вось гэтыя ўжыван нейкіх моцных напояў наколькі яны старадаўні наколькі яны пашыраны цівогуле беларускае гэта ўсё тому что прыняты лічыць что ну не было а, такое бы, ппитие мае як кажуць у крыві беларуса ўсё гэта прынесли некалі а, с іншых тэрыторый наколькі гэта беларуская традыцыя мне здаецца что яна вельмі беларуская и вельмі старадаўняя але тут пытання у Як бы калі нашыя продкі пачалі ўжываць моцныя напоі, калі да іх дайшоў працэс дыстыляцыі, калі ён стаў даступным, калі былі традыцыі пітнага мёду і піва. Натуральна, што яны былі на некалькі стагоддзяў раней, чым моцныя напоі. Натуральна, што ВКл гэта і рэч паспалітая, гэта былі месцы розных культур, розных народаў і гэтыя культуры перакрыжоўваліся і неяк пераймалася тое, што вось было ў гэтых культурах пераходзіла з адно у іншую. Таму гэта абсалютна нармальна, што у нас ёсць багатая культура спажывання, што існуе шмат напояў, которые пілі нашыя продкі, Але, на жаль, з прыходам рассеі, з прыходам імперыі і, імперії, і вось, гэтага расійскага свету рускага мира, гэтыя традыцыі пачалі забівацца рознымі гарэлкамі і пачалі забівацца без бє, культуры, спажывання алкаголю. і на жаль, сумная рэчаіснасць такая на дадзены момант, што, Беларускі народ пачаў просто спевацца што мы цяпер на жаль назіраем паводле статыстыкі мы першае другое место штогод займаем па спажыванні алкаголю нас на асобухай ну не дзіўна уже не адзін раз звярталі увагу на тое что некая страта сваёй мовы страта сваёй ну, культуры гісторыі, ва ўсім гэтым виновата вось гэты русский мир які цісне и выціскае оказывается так. ён еще и культура пить піц... пітная культура таксама поцярпела зза менавіта это русского мира так так и но ну, як бы ёсць якбы... никак не ні васім виновата ну, макалі но ну, атрымліваецца что так як бы ну а... причым я хочу хочу заўважить у вас заўважыить вы кажучи слова маскалі гэта была не аб не абраза калі мы мы э... Що ж таки звяртаемся ў гісторыю і закранаем часы вяліка княства літоўскага то ў тыя часы некай Росі не було. было было княства маскоўское а хто жыў у маскоўскім княстве маскавіты маскалі так что неякай аразы вывучай перабіў цябе так яно так і ёсць але -на -на наколькі а вось гэты расійскі свет то Р мір з нас выкарчоўваў на нашу самаідэнтычнасць так нічу нашу, нашу нацыянальную ідэю. настолькі як бы мы самі на дадзены момант гэтамуму паддаемся і у наших жа сілах ўсё гэта павярнуць. То бок безумоўна там вынішчылі макалі цягам там, 300 стагоддзяў, Але нам, нам падстан вярнуць гэта ўсё назад. мы самі, а па-першае, для чаго вяртаць, а па-другое, ці можна вяртуць, вярнуць культуру питія, калі ну, браць рэчаіснасць, заробкі невялікія у людзей. і ну, тут хочацца бы накаціць і неваж, яккай што он зайшоў, чарніла купіў дзёшава і сердзіта как смачнага таннага віна ну э, па-першае трэба э, житьць так э, каб не хацелася накаціць замест чагосьці замест сваёй працы замест э, свайго дабрабыту замест шчасця э, сваёй сям'і каб гэта был, было просто такое да пасаванне э, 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 такі... Э, прыдатны патрэбны штрых который ўупрыгожыць тваё жыццё нейкая фарба которая будзе ачарняць ягоось і по-другое беларускі народ у стане настолькі творчы што паказаі пратэсты што ну, стане ствараць сам алкагольныя напоі которые ему будзе самому цікава спажываць і частаваць іншых можно рабіць дома і як бы я гэта показываю лю ось на маім прыкладзе яны могуць переканацца что все гэта можна рабіць дома а не ісці пачарніла ў краму и тым больше як бы гэтымі акцизамі падтрымліваць ржы ну вот скажи мне як супрацоўні все ж таки беларускаія вот калі ты працаваў от часто у тебе было такое что там сябры там знаёмыя вот брыгада вяртается шахты с забоя и сустракается с тобой и так такие ну что хлопцы пойдем дюбнем там что нибудь потроху ну давайте на краму а ты не давайте вот по интеллигентности вот все ены да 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 сейчас оденем белые кашули сядем нарежем там прыгожие закуски поставим там крафтовое что нибудь такое и вот палец отставиввший будем выпивать вот было такое хоть раз меня не было как бы я ну не імкнулся николи інтэгрывацца ці асімілявацца з э, такімі людзьмі, для которыхх э, важная там гарэлка там у гаражы. Вось я толькі бадай, што адзін раз патрапіў там на такую імпрэзу, Я яшчэ не ў шахце працаваў, але яшчэ у сталярна-будаўнічым цеху ну, на адзень будаўніка трапіў і ну, давялося там паглыбіцца ў гэта ўсё паглядзеў на які гэта быў сапраўды жах са сваркамі добры што да до бойкі не дайшло Вось давялося там все ж такі супакоюваць прычым што гэта былі жанчыны Вось, і праз, праз мужыка яны вырашалі свой свой нейкі канфлікт і аднойчы здарылася так што мойкалега... Ну аказаў мне паслугу, так, так бы мовіць. Я яму вырашыў дзячаць бутэлькай свайго крафту, там все яе аформіў. Э, Ла, ён просто насамрэч быў прыемна здзіўлены, што я штосьці такое раблю івогуле э, даведаўся, што я маю дачыненне некага да алкаголю, бо большассць маніх калегаў, калі я працаваў у шахце ўвогуле думалі, што, Я толькі там, там ледзь не голы бегаю па стадыёне і там хаджу на гэтыя трунікі і ўвогуле нават думаллі што я не ўжываю мяс А не было такого вот даведаліся і сказали глеб ну вот нафіга вот это вот вся хрень там некі там перчыки нейкія там прысмакі нешта вот так выгатавливалю паставіў нармальны агрэгат на пліту выгнаў самагону добрага і ўсё. Не насамрэч гэта быў разрыв шаблона, насамрэч просто калі ў чалавека а, ў руках апынулася не проста бутэлька нейкая там з крамы, ну вырашыў там аддзячыць, пайшоў набыў, а тут не так. Вот свое принёс і все такое все поламалася но наглуха по-іншаму пачаў человекууспрымаць як бы ты умеешь ты такое робіш Вау колькі я там про цябе не ведаў mm -hmm. і пасля гэтага ён сказал ніколі больш урод крыжачка не возьму буду піць столь ведаю гэта быў ужо двадцатых год гэта ўжо был такі глыбо глыбокая пандемія і ўжо пафіналіся працесы і пратэсты і ўжо там все закруцілася столь что мы до гэтага больш не вернулся і там, там пайшла поехала далей. Пра гэтыя пра процесссы мы крыху пазней давай вот можа быць паспрабуемся гэтую тэму культуры пития да, да, да. праз нацыянальную ідэю Ска, а, а увогуле ці можна казаць пра тое, што ну нейкая напрыклад, калі глядзець на нацыянальную ідэю, што яна і, і культура питя народа беларускага беларусаў яны нейкім чынам ну, могуць быць звязаныя. Так безумоўна, бы беларускі народ ён наколькі такі сялянскі так народ ведаем, што беларусы і беларускія гэта людзі працавітыя вельмі. і як вынішалася сялянства, як пляса падчас калектывізацыі, ва ўсходняй умоўнай Беларусі это тамтры. Ка заходніе, то гэта канец ракавых 50, -х, гэтых кулакоў так званых сапраўдных крэпкіх хозяйственнікаўх вынішчалі. Я ж не просто там Ятых гэта былі заможнія сяляне, которые маглі дазволіць сабе наняць іншых. это па сутнасці гэта такая нео шляхта была. І, і разам з тым беларускі народ это шляхецкі народ. Таму заўсёды э, людзі, э, людзі жылі годна. была высокая культура ўвогуле жыцця, дабрабыту. Мы гэта памятаем, э, калі ў нас з'явілася пісьменнасць, калі у нас з'явілася кніга друкавання, калі, там расейскія царыя шывіламі на, на, на канюшнях галаўноў пра баце кідалі, да, варочалі то у нас ужо друкаваліся кнігі франзыскаскарына, у тым ліку вільна іх друкаваў. Таму людзі жылі культурна і жылі па-чалавечі, пілі па-чалавечі. А вось там вось у Маскове як свіннне жылі, то, то яны і пілі як свіні, яны вот эту вот свіняцкую культуру і прынеслі без культурі. Таму, калі чалавек чалавек усё добра, Ён жыве заможна, у яго ўсяго дастаткова няма такой мэты напіцца і забыцца, його напіцца і павеселіцца і падняцца назаўтра з раніцый пайсці далей працаваць. Вось аб чым я пра гэта. Ну такі трохурамантычнае ўсё ж такі ўяўленне, хаця з іншага боку перад намимі сядзіць гісторык архівіст і таму ўсё ж але але ну, а, мы тут можемм па фільмах там пра Рчарда львіна эсэрца тамці яшчэ пра што-нибудь уяўленні такія сабе будаваць пра тыя часы але а, як написалана знаёмая мая дзяўчына украинская журналіістка Еўгенія падобная якая захапляецца часами, Ну, не сярэдне вечча але там скажем 18 -е, 19 стагоддзе яна сказала зараз як падчас блэккаутта пожила без с светла так не вельмі там не хочется у 18 стагоддзе так і тут калі не было уніаззаў калі не было душа калі працаваць даводзілася ад рання і да вечара і не ўсе ä, там ведаеш со сваімі там ä, там зброяносцамі на канях толькі парыцарскіх турнірах лёталі ўсё ж таки не так усё прыгожа былоці можна гэтую спрабаваць э, рамантызму сярэднявечча неяк прыцягнуць і сучасны свет цікавае пытанне ну, наўрад ці мы зможам перацягнуць, Рыцаскія турніры нас... не наўрад ці.рыв, але... рыцэрскія турніры яны мусяць быць, безумоўна, на фэстах і гэта частка нашай культуры, насамрэч гэтага было і да два -го года даволі мала, але гэта развівалася так ці інакш. старыольса, купальскае кола. І гэтак далей мне бы хацелася вельмі, каб гэтага сапраўды было больш. бо як не круці гэта частка нашай гісторыі, частка нашай іс... культуры. Але ну, мы живвём у час, калі у нас ёсць прыбіральні туш. безумоўна, трэба падкрэсліваць тое, што падкрэсліваць шанаваць традыцыі, культуру, але яшчэ раз паўтарся ствараць новыя ім чынам калі вот мы скажам пра нацыянальную ідэю праз культуру ужывання нейкіх там напояў вясёлых віще... як гэта моглала б выгучаць нацыальна іэі і ці можна вот неяк сфармуляваць такую сучасную нацыянальную ідэю праз гэта і ці трэба акцентавацца на гэтым ну акцентавацца <решка> трэба <решка> бо большасць в А людзей большасць насельніцтва зямлі спажываюся ж такі алкаголь і нашыя продкі спажывалі і гэтага як бы ну наўрад ці ў нам атрымаецца перамагчы дыніма сэнсу як бы за гэта змагання не ведаю з ветрамтреба вось гэтуюэнергію ветра у такое слушнае рэчышча накіраваць і Мне вельмі падабаецца, што апошні, ну, напрыклад, два-дзегоддзя ўсё ж такі дзякуючы там, напрыклад гісторыку, а алесю беламу, такой кухарцы а, і таксама ведаю знаўцы гісторыі, гістарыні, аленя кульчыка, ўсё ж такі гэтыя традыцыі вяртаюцца з'явіліся на паліцах у нас і крупнік, і старка, і нават такі спрэчны напоек крамбамбуля чаму спрэчны ну а улеся белага ёсць на гэты конт свая думка что дазрене что вы маеце что-то супраць Левна артуровичавой супраць Ар... на артуровичу нічога не маю але ну ёсць так есть такая така думка что это нетрадыцыйна не беларускія такі як принесены нямецкі напо але разам з тым яе ўжо паўтаруся что мы жылі на там дзе перакрыжоўваліся культуры і нічога кепскага няма што ў нашай мове ёсць шмат германіззмаў і напрыклад ёсць ужо там напоі нямецкі который ўжо стал і беларускім традыцыйным э, крамбамбуля так дзякуючы ляону артуровичувольскаму которому я пачаў е рабіць пераплеціны там я лічу что у ба гэта развіваць, а, трэба ствараць сваю, сваю нацыянальную ідэю ў галіне спажывання ні, толькі алкагольных алей безалкагольных напояў у галіне спажывання ежы і распаўсюджвання. Бо разам з гэтым распаўсюдам мы пазбаўляемся ад гэтых традыцый, гэтага бібес культуры маскоўскага, которое нам было насаджана. То бок праз культуру, спажывання, аднаўляем сваё, адраджаем, беларускую нацыальную ідэю слуххай вот с культурай адразу такія асацыяцыі я ўзгадываюю леташні спрэччки не будзем называць скандалами з с фестывалям інтэлектуальной кнігі прадмова калі вырашылі что ну варта ввогуле нам узняць востра пытанне про абмежаванне адмежавання неяк так ад расійсках культуры нават калі гэта либеральная там сучасная некая такая просунутая культура без этой еще імперскасці у чаго астатня маўляў трэба займацца сваім и І былі спрэчкі, што калі мы адмовімся паставім сцяну з расійскай гэтай культуры ўсій выйграем мы не выйграем. Ка мы паставім культуры ну неяк так у, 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 з пункту глежання іцьия нейкія межы. тутут зразумела, што выйграем, але ці магчыма гэта? Cі ўжо так это у нас гэты русский мір э, пития пусціў карані у нашы нейкія там не веду страўнікі душы ру пальцы якія тяннуся за чаркай не не я. не не я лічу что ўсё ж такі гэта перш за ўсё пытанне некага ну уласнага гонару э, і уласнай нейкая адказнасці за тое что ты робіш не у тым ліку за спажыванне калі беларускі народ пазбавіцца імперскасці калі будзе размаўляць по-беларуску шанаваць э, свае традыцыі культуру літаратуру у тым ліку то ён будзе як бы зацікаўлены ў тым каб свой дабравыты памножыць каб жыць па-чалавечай і натуральна што спажываць па-чалавече не недзе там, там пад плотам умоўна валяцца, там накаціўшы чарнільца черніль, там гэтага крыжачка. Тут э, ўсё ва ўнутраным нейкім гонары ну, глыбока сядзіць, як бы гэта ну, не, можа не адбудзецца хутка, але я ўпэўнены, што гэта адбудзецца, гэтыя працэсы яны ўжо пачаліся адбывацца. Якбы. Глеб у мяне будзе яшчэ пытанне як да гісторыка. Мы калі з гісторыкамі раз, размаўлялі, разважалі, не раз закраналі пытанне, што можа быць, нам трэба нацыянальную ідэю шукаць дзесьці там спрабаваць адкапаць у гістарычных гэтых пластах. Іншыя казалі, што да не трэба корпацца у гісторыі, што ўсё ж такі, не сфармулявалі тады, то э, давайте ўжо нешта новае сучаснаным э, сучасных падзеях там шукаць. Як лічыш, ж так ці трэба э, паспрабаваць менавіта у, у гісторыі народа адшукаць нацыянальную ідэю, ці як нам лепей? Гісторыя гэта подмурак. Э, і історыя беларускага народу яна настолькі глыбокая, што гэты падмурак ён вельмі моцны. Нашы каране яны глыбока як бы пророшчаны ў гэтай зямлі і можна канешне як бы спрабаваць ўсё гэта вынішчыць, вынішчаць там трыма-чатырьмя стагоддзямі русіфікацыі, насаджэнням вось, гэтага рускага міру, але... Но у нас гэта настолькі сядзіць глыбока, што ну, немагчыма гэта перамагчы. Як бы э, як зімухаўцы, которые скачваюць, э, яны прарастаюць знову зноў нашмат шма, на большых вырастае там у дзясяткі разоў больш. Калі іх спрабаваць выдраць з карэннем, то э, яно ўсё адно застаецца, разрываецца, яшчэ іх больш вырастае. Так так я і беларускі народ. Мо яго знішчаць, выкарчоўваць, спрабаваць, але гэтага не атрымаецца. Гэта наступнай вясной парарасце і гэтага яшчэ шмат больш будзе. Таму нацыянальная ідэя яна сядзіць глыбока ў гісторыі не трэба спрабаваць стварыць штосьці новае, трэба просто ўзяць гэты падмурак, І на гэтым падмурку на гэтай глебе стварыць, аднавіць тое, што ў нас калісьці было з безумоўна, з акцентам на сучаснасць. Ты как бы, адмыслова ўжыў гісторыя беларускага народа. Н слова нацыя, а слова народ, а, ці ну, просто вот так патрапіла на, на язык нацыя беларуская фар Я нас фармавалася увогуле, калі мы ўжо сягаем у гісторыю, то працэс фармавання нацыі Ён адбываўся прыкладна у сярэдзіне напрыканцы 19 стагоддзя пачат 20. À, uh, на, а налі беларускай Так таксама гэта сярэдзіна 19 стагоддзя. То бок не трэба быць вельмі разумным, вельмі адукаваныным, каб пачытаць інтэрнэт і зразумець, што большасць нацыя было сфармавана ў 19 стагоддзе, тым ліку беларускае. Дагэтуль інстытута а... формы аб'яднання людзей як нацыі іх проста не было. То бок людзі пачалі сябе ўсведамляць паводле нацыянальнай прыналежнасці толькі ў 19 стагодзе там белеларусы, палякі, немцы,ка которые па сутнасці не было, Гэта было шмат шмат асобных тэрыторый. Італія тая ж самая, шмат шмат розных э, земляў, которые там аб'ядноўваў Грыбальдзі, который аб'ядноваў бісмарк у адну нацыю, у адну краіну. Таму ў гэтым нічога кепскага няма. Як бы я кажу менавіта пра народ, бо беларускі народ існаваў нашмат раней да ўзнікнення да фармавання беларускай нацыі. Але калі іншыя змаглі сфармавацца муж сець чыталі в экіпедыю і ведаем асноўныя так прыкметнікі нацыі ўжо сфармаванай гэта дзяржава свая сваёй дзяржавы не было ну, не было до да пэўнага часу да апошняга да часу. потым мова, кі э, там заяўляя что мова родная але колькі ёй карыстаецца лю людейй у беларусі ну и там еще астатніе калі паглядзець на страчаныя народныя традыцыі не любоў да ўсяго свайго неведання сваёй гісторыі не толькі краіны але і нават сваёй сямейнай хто далей за третьее колено ведае сваіх продкаў а это ж леччылася раней то вельмі, вельмі такім сур'ёзным. Ка ты не памятаеш сваіх продкаў, тут цібе ввогуле как бы стаўленне да цябе было як невядома каго. А зараз што мы маем.та нацыя у нас такая вот без ведання ўсяго. веддаеш біцер ёсць цудоўны прыклад на народу іўдэйскага, который 2000 год быў без краіны, свай без, без дзяржавы, Мова еўрыц была цалкам мёртвая і існавала толькі вось у торы у бібліі, то бок толькі была на пісьме. І праз 2000 год блукання, праз 2000 год знявагі пагромаў, забойстваў і, і хаакостсту, адрадзілася дзяржава ізраільская людзі энтузіасты адрадзілі гэтую мову хаця ніхто на ёй не размаўляў і тут як бы прыклад беларускага народу ну, як бы ну не зусім як бы да месца бо у нас нашмат все лепш як бы у нас ёсць людзі там тысячи нават сотні тысяч людзей которые ўжо цяпер на жаль можа бы на Мо бытьць на шчасця, дзякуючы двадму году дзякуючы рэжыму Лашэнкі і дзякуючы вайне пачалі вяртацца да сваёй нацыянальнай ідэі да сваёй культуры традыцыі мовы. Мы яшчэ пакуль толькі выбраліся ў гэтую вандроўку пустелі. Все. Ну алена міля пачынаецца з аднаго кроку. Да, толькі колькі валакацца давядзецца перш чым вернемся.нога свайго. А гэта вялікая праца і прац пільна, і тут будзе вільна. Сугай, <сць> ну ўсё ж такі пытацца у гісторыка а, пра тое, ці з'яўляецца ён неафітам у пытаннях нацыянальных нейкіх там цікавасця і гэтак далей глупа а, тым не менш а, падчас вот ну працы на тым же самым Б беларуськаліі гэтыя пытанні нацыянальной свядомасці нацыянального будаўніцтва развіцця беларускай нацынаальной дзяржавы яны неяк ну, жылі усведамляліся цены адышлі на ўзровень ужо, ну нейка хобі ну во мнесведамляліся безумоўно заўсёды як бы я размаўляў по-беларуску бы ўжо большую частку свайго жыцця я гэта раблю і я прасоўваў гэта як бы ў свет і ў калектыве бы ну хтосьці спрабаваў з гэтага нейкім чыном кпіць але гэта такія былі няўдалыя спробы як бы ну, калі чалавек не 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 вельмі аддуаваны бы і спрабуе штосьці бы ну, папіць, а у выніку атрымліваецца, што ён кпіць самога себя. А скажы мне і ласка, я калі вот, размаўляў з тым жа самымвіікторам э, бабарыка. калі мы закрану пытанне, <рапаніла> Вот, нацыя будаўніцтва там беларускай мовы, там культуры развіцця адраджэння Ён кажа спачатку трэба эканамічны дабрабыт зрабіць. І гэтак далей, гэтак далей калі чалавек уже не будзе думаць э, э, толькі пра тое, як яму пракарміць сям'ю і за што яму жыць, ён тады пачынае думаць на нейкія высокія матэры, умоўна кажучы возьмем э, белларусь калий. Лю звычайныя працоўныя людзі, звычайны, э, людзі шахцёры, якія у параўнанні зусім астатнім працоўным людам беларусі атрымлівали но ну, такие добрые так заробки людям перабіва з воды на хлеб не даводзілася и думать про тое что о чым я завтра накармлю свайго дзіцё таксама не даводзілася бо ну как бы вот гэты ўзровень добрабыта у іх был яны пачали думатьць про філасофскія нейкіе ўзвышаныя пытания не яны не почали бо як как не пачалі пра гэта думаць бо на э, накінулі на сябе петлю гэтага дабрабыту э, накінулі на сябе вось гэтую еру э, лядоўні так бы мовіць э, ірую там не ведаю канапы тэлевізора рыбалкі і падселліваць не ведаю на гэтую моўную іголку калі у тебя вот ўсё ёсць ты праца дом там не ведаю гараж машинана а адпачынак у егіпці і там не ведаю рыбалка і все ўсё что гэта что табе трэба вось? Гэта, гэта, толькі вось гэта бок ну гэта такі добры прыклад калі э, маючы дабрабыт чалавек не сягае далей тут пытанне не толькі ў гэтым тут пытанне яшчэ ў развіцці пытання у адукаванасці і мкненнях до да далейшага развіцця калі чалавек ну не хоча далей развівацца за заробак за сваю чарку шкварку э, ці там скварку правильно то ну, ён не будзе як бы думаць тым больш про нацыянальны пра моы да, про культуру гэта тое что адбылося па сутнасці у нас у 94 годзе калі енноствеенный славач пазняк у э, сов нацыянальную ідэю ідэю мовы культуры лукашенко вылез на тым што не мы не будзем людзей мов, мов, мовай карміць мыіх вотвар раз там накормось тым э, там, хлебам там яйцамі этими малаком і що будзе ў нас добра і як показала практыка што умоўна ён там гэта ўсё даўнікі ад досты добрабыта А люди далей не прасунуліся бо все гэта засталося там все это імперія на вынішчыла а Лукашенко як чалавек імперскі не стаў далей гэта ўсё як бы прамаваць і, і развіваць Таму вось гэтыя адсылкі для да та што давайте спачатку мы тут добрабыць створім Ну гэта такая ж самая прыкладна прапанова давайте пабудуем дом з даху а не з-падмурку Давайте от, от, у нас та спачатку дах будзе, а там рэшту мы дакінем Так яны лічаць наадварот што вот дабрабыт э, гэта падмурак на падмурку гэтым ужо можна будаваць нейкую там культурнае там от, развіваць человекаа. Вот добра хар, э, калі э, возьмем ўсё ж такі канкрэтна шахтёраў что вот на твой погляд э, ну, от, калі вот ёсць яно, но не працуе оказывается маючы дабрабыт аўтаматычна думаць пра мецэнацтва і развіццё культуры человек не пачына можна змяніць вот что трэба якую дадаць нейкую такую яшчэ адзін складнік каб это пачало працаваць Пер... ну, я хацеў сказаць что бы э набіты живот як бы заміна думаць <соць> безумоўна каб людзі былі сытыя накормлены каб у іх усё было добра гэта вельмі важна але калі гэта замінае думаць далей калі гэта абмежовая чалавека то бок і ён не не сягае далей то гэта вельмі кепска. На дадзены момант э, беларусы э, паказалі, што яны ўстанем без э, там, старэйшага умоўнага брата вырашаць, э, як ім жыць, як далей рухацца, э, не маючы асаблівых там э, рэсурсаў, там кшталту нафты і газа. То бок э, мы бачым, што такія краіны, як Бельгія, як нііэрлянды, Ллюксембург, як Лхтенштейн, не маючы нейкіх рэсурсаў, асаблівых у мінеральных каліных угнаенняў нафты і газу, вельмі добрая і цудоўна развіваюцца без розных старэйшых братоў. Тое ж самае ў нас. Мы ў стане пабудаваць свой дабрабыт. Толь нам трэба вызначцца, як гэта рабіць і з кім гэта рабіць. Я пэўнены глыбока перакананы, што гэта трэба рабіць без маскаля і мы можемм нават трошачки папакутаваць па умоўна бы не нам прызвычайваецца так бы мовіць, але на сваёй наглебе сваёй нацыянальнай ідэі пабудуваць свой дабрабыт а, а, а не наадварот зрабіць прыгадваць двадцатый год ўсё ж таки зараз калі яго зараз спрабуюць асэнсаваць кажуць что ну некалькі складнікаў чаму не атрымалася тады і апроч там іншых там чыннікаў адзін з іх что працоўныя ўсё ж таки не падтрымалі не выйшлі на страйк скажи мне як актывіста страйкавага руху чаму ці былічым ці, ці была магчымасцьвогуле подняць усю краіну ўсіх працоўных на страйках Не ведаю, ці была такая магчымасць увогуле. як бы гэта залежыць уласна э, чалавеку асабіста ад кожнага, але Ну калі ўжо умоўным такім ладам э, разважаць, то я пэўнены, што ўсё ж такі мы маглі бы шмат чаго змяніць, калі ўсё ж такі э, працоўныя, массава падтрымалі гэтыя пратэсты они вярнуліся на свае працоўныя месцы это яшчэ раз ä, показала что вось гэтая крамная возая гэта гіра што лядоўня перамагла что у нас ёсць дабрабыт матэрыяльны і гэта добра і мы можам гэта страціць нам трэба сем не карміць А тое што там праз некалькі год там гэтай палітыкі тыаніі і прыгнётаў будуць санкцыі беспрэцэдэнтныя і мы будзем траціць гэтыя грошы у ну, нас гэта як бы ну не хвалюе. То бок але разам з тым чаму у гэтый пратэсты там паўстання гэтая рэвалюцыя можна назваць па-рознаму гэта ўсё ж такі было э, такое паўстання, такое буржуазіі, бо па сутнасці гэта паўсталі айцішнікі і людзі э, даволі незалежнага складу у тым ліку розуму. бо я айцішнік. Я шмат ведаю, я разумны, я шмат зарабляю. Ну я там магу там, напрыклад, там страціць працу тут, Там простое что мяне па посаддзяць там на суткі напрыклад там их пасля звольніць за прагулы але я сабе знайду вельмі хутка там за два дні працу і поеду на Балі і буду там на адалена працаваць то бок вы выросла пакаленення которое не было абмежавана толькі сценами некага свайго заводу умоўнага свайго нейкага етта то бок люди ўжо пачалі мысліць думать по-іншаму восьось у іх ужо як бы гэта зірнятка нацыянальная ідэі праросло у мяне есть все там кватэрав мона там у новой бараой у мяне там вяліка вот этой вот тэлевізор гэта весіць дома там у мяне все ёсць машинана добрая матацикл але я не буду так житьць я не буду падпарадковацца вось гэтаму свінству як бы ну і разам з тым там На жаль, пратэсты яны я не ведаю, як, як бы магло гэта скласціць, як трэба было правільна зрабіць, як бы я свой выбор зрабіў. Але ўсё ж таки гэта э, была такая рэвалюцыя выходнага дня, калі хадзілі людзіну пратэсты ў нядзелю, панядзелак ішлі на працу. Ну з э, аднаго боку да. Э, пратэсты выход выходнага дня і не знайшлося тых, хто сказаў, э, э, што не стаім, не не сыходзім, не не разыходзімся, наадварот ну що там малацы там показалі сваю моц зараз ідзем по дамм але э, я гляжу по-мінску калоны цэлыя ішлі просто з працоўных працоўная тракторнага завода працоўная Маза ішлі вот сваімі калонамі рабочие яны выйшлі не толькі гэтыя буржуа айти ай буржуа выйшла але і гэтыя людзі так яны выходзілі я выходзі, яшчэ раз э, скажу что но ну, я не ведаю я як магло гэта ну у, у найлепшым ну, выпадку с класе Мне здаецца тое што было ў беларусі ў двадцатым годзе гэта э, гэта быў найлепшы сцэнаый і як бы ну гэта было максімальна что реально можна было зрабіць чтобы бок там нават беларусы яны вышэй за сваю галаву скокнулі як бы ну змагацца з там странам которые там 20 там больш за 25 год там гадаваўся умацоўваўся ну гэта такое як бы скажемжам ведаю як выйсці там на Проста новым бакчёрам таким, который там ні разу не ну, ці там пару разоў патренірраваўся супраць там уоўнага майка Тайсена там. Ну, ну, ну На жаль так, як бы, але разам з тым я ўпэўнены перакананы, што гэтыя пратэсты яны заклаліянальную нацыянальную ідэю гву рысу пратэсную. То бок, як калісьці, французскія там рэвалюцыі пачыналіся там з 1789 і таму іх же, што без ліч гэтых процьма рэвалюцыі было як бы цяпер мы назіраем як там у іх там цены на паліва выраслі пратэстуем протестстуем Мне здаецца што так і ў беларусах это зярнятка вось гэтага бунту гэтага вот гэтых пратэстаў мірных яно было закладзена і далей як бы, зменіцца ўлада яна абавязкова зменіцца то а, а, а ты будзе далей развівацца восьось ты хто далей будзе кіраваць краіны яны будуць ведаць так-то -та. агаводтка летні шсьсці не так зараз вотны выйдуць і мне здаецца гэта вельмі добра як бы ну гэта э, небенадзейнасць гэта просто пачатак вось гэтага доўгаганялёгкага шляху ну э, паглядзім хотя з іншага бокукай традыцыі э, пратэстаў в э, Зерня гэта закідалася і пратэсты 96 -го году, калі не браць там скажам ранейшыя яшчэ ў часы савецкія там дзяды там калі выходзілі там 80, 4 85 86 гады нават калі больш сучасныя 96 там две 2000шо 2010 але чамусьці вот так зерні не прорасло вот двадцатым ізноку жменю гэтага зерня кинули паглядзім вот ці вырасці кожнаму зерню патрэбна свой час как прорасці і калі ты спрабаваў у Штосьці што калісьці вырасціць, то ты ведаеш, што а, адно зернятка нейкая там умоўна памідоркі ці я не ведаю чаго, прарастае за дзень, за, за ноч. Я добра ведаю, што, напрыклад, зерні мяты у глебе жыць каля двух тыдняў і з ім нічога не адбываецца. І можна падумаць, што там вот, зараз я не буду паліваць, ну на гэта ўсё не. Так не здаецца і беларусы. кожножай нацыі патрэбны свой час, каб прарасці. кожнаму плоду патрэбны свой час, каб саасець. Мне здаецца гэта вызначана неяк ну, ці лёсам ці нейкай найвышэйшай сілай, але гэта суну не дарма і гэта не проста так. Да беларусчыны трэба дайсці да Б беларусі трэба дасці дарэчы восьось пра зерні тут мы казалі больш пра зерні такого протэста але можна шырэю узяць мы любим узгадваць дваровыя сустрэчы там 8ень20 -го года калі э, люди раптоўна для сябе открылі беларускае того ж самую беларускую рок-музыку там і не толькі рок-музыку і таке Вау у нас тут оказывается войскі ёсць вот-вот з'явіўся толькі вот, вот передд нами с цікавацю слухали гісторыкаў філософў літераторов усіх все свое что раней каза и дафу это какая-то хрень что мы тут будем наших нейких тамют- блогераў там, там крафтавіськов слухать коли у нас там есть дуб и все мы будем дуть з ім и ўсё але вот гэтая зерня закинутая вот цікавасть до да свайго у двадцатым годе как ты думаешь стагоддзяў будзе ляжаць, пакуль прарасце ў беларускім народзе? Яно не ляжыць, яно ўжо прарасло гэтая зерня. Мы гэта назіраем па тым, і як людзі імкліва пачалі вывучаць беларускую мову, як яны пачалі інтэгравацца, як яны пачалі паглыбляцца ў гэтую беларускую нацыянальную ідэю і колькі цяпер мерапрыемства, колькі цяпер, усяго адбываецца па цэлым свеце з удзелам э, беларусаў беларусак. То бок ну... ну, гэта там вот за межамі. Вот, гэта мы тут одоррваны вот, ламоть от Беларусі, там нешта тут спрабуем тут э, фанаберрыцца. Послухай, я тебе скажу, что э, восьмая бабуля, э, ну, которая по сутнасці мне вырастила, бы на звёске і до четверт клясы ну, вёсцы яна размаўляла по-беларуску была школа беларускамоўная паслянна переехала ў горад і ну і там уже там расейская мова там, все пачалі там городской сталаяцца да, скавати цка, там за бела беларускаскую мову а тут а, Ну а я ж ну, уже давно размаўляю і таміз ёй размаўляў а у Цяпер пасля двадтого году каліжо з'ехаў, калі, калі цяпер канал завёваюсь, я з ю размаўляю Яна кажу ну, вот я вот там учора погляделала там твой выпуск такая сидзі со мной по-беларуску размаўляю, кажужа О я так вот пачала ўзгадваць беларускую мову. так вот і все я памятаю добрае, я, ну, так, я кажу слухай так кажу это настолькі глыбока сядзіць ва ўсіх нас, ну як там можна гэта, можна там верх гэты там зрэзаць там а каране яно застанецца і там бацы знову яно тут, Пацы знов ну тут. Ну А чым мы гаворым, калі нават моя бабуля ў 75 год э, узгадала гэта спакойна і гэта ўсё робіць, Аім там, рэпкім пацанам дзяўчатам як я Ты больше сам бог вели, ну да? так это вам кара была что вы мову забыліся за то что не маліліся беларускім богам но па сутнасці так ну слухай як бы ну вот говоріш добрабыт вот люди зарабілі свой добрабыт это айцішнікі і перайшлі да до вон Арттуровича вольскаха творчасці да владимирра семёновича караткевича і там таким данга у розных там этих нацыянальных э, нацыяналістаў афра белларусаў пачалі слухать вот это, вот это вот все вот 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 правильноашенко вот еще... говорит вот нечего потому что надо вот держать у это у чорном челе і не будет вот этого шатаней вот этих вот скользких дорожак вот этих сцежак не просто невядома куды Згубіліся людзі. Ну no, гатайон... былі нармальныя рускія са знакам качаства. No, ну это ён са, са знакам качаства, какой-то рускі з э, ватай і галному галаве. Ну, Неагчыма быць нармальным чалавекам, калі самага дзяцінства, як таксама пісаў Караткевіч, э, смокчыш э, цыцку чужой жанчыны, а не сваёй мамы. Вось, так мова, табы, мова, і з мовай, карыстаючыся чужой мовай немагчыма быць э, паях паспяховым, паспяховым чалавекам. Ата сваё, гэтага трэба трымацца, Не трэба адмаўляцца ад іншых культураў і спрабаваць іх э, пусціць у сваё жыццё, э, чытаць замежную літаратуру і сябраваць там з цэлым светам, Але перш за ўсё мусіць быць штосьці сваё, свой падмурак свая глеба і на гэтай глебе ўжо будаваць сваё шчасце сва свой шлях сваю даррогу да до Б беларусі. Як пісаў Ігнат абдзіралович адмаўляючыся ад беларускаго ад беларускасці ты адмаўляешся ад часткова ад сваёй людскасці. Ну што ж нацыянальная ідэя ад глеба андрраса гучыць як? Да перад тым, як сфамулюеш, адкажы мне аласка, тваё бачанне новойвай белеларусі палітычнага рэ режима ў новай Б беларусі Гэта што анархія, манархія, парламентарызм, царызм Гэта дэмакратыя з моцнай парламенскай і даволі моцнай прэзідэнцкай уладай Мне вельмі падабаецца прыклад там Польчы, прыклад леттувы нашых самых блізкіх суседзяў і безумоўна гэта нацыянальна арыентаваная дэмакратыя з канстытуцыяю которойй будзе прапісана дакладна што нельга мяняць ніякім чынам сва нацыянальнай герпы сцяг што адзіная дзяржаўная мова гэта беларуская восьось гэта тая мадэль улады, которую я бачыў новую Беларусь А нацыянальная ідэя, з якой мы будзем будаваць гэтую осьН Беларусь Беларусь мары глеба сандерса Гэта павага да сваёй гісторыі павага да сваёй мовы культуры гэта, павага адзін да аднога і роўнасць правоў не залежна ад роду кол раскуры незалежна ад мовы і гэта аднолькавыя магчымасці для ўсіх мова гісторыя роўнасць роўнасць такН жанчыны і жанчыны Ну так жанчыны ну, я проста я проста чалавек выхаваны жанчынамі тому жанчыны яны перадусім як бы ну ўсё ж такі Б беларуская нацыя яна даволіжаночая у тым сэнсе што у нашай гісторыі было шмат войнаў і бы звычайна ж мужыкі ішлі воеваць і вот все весьь гэты цяжар пасля таго як скарачалася мужчынскоее насельніцтва падаў на плечы жанчын і у тым ліку беларуская мова яна вельмі жаноцкая там вельмі шмат фемінітываў і Што яшчэ раз паказвае, што все ж таки э, жанчыны ў беларускай гісторыі вялікую ролю ў дыхане., ну, э, Ка мы кажам, што Беларусь яна мая, то вот, в прынцыпе кажучы, Беларусь перадусім, мы маем на увазе жанчыны перадусім. Так. Такім чынам, э, мова, гісторыя, роўнасць і жанчыны так. Пдусім. <laughs> <кередусь> такая вось нацыянальная ідэя ад глеба сандрраса А гэта ад еў рады праграма ідэя X ад мяне асабіста па-першае такі вось кубачак ну і калі ўжо абяцаў то выконваю абяцанне у падарунок гэта наша пера выдадзена у варшаве першая кніга беларуская нацыальная ідэя дзякуюкі працуйце пільна і Тут будзе вільня спажывайце з глуздам і не з'едце з густу менавіта <світна>